Мы сядзелі і моўчкі курылі, гледзячы на залітую сонцам маляўнічую трасу. Госці тым часам ажывіліся. А чаму мы стаім? Мы зламаліся? Яны нічога не заўважылі. Але шкло ад люстэрка мы з Міхалам выцягнулі гасцей вонкі і сталі тых аглядаць. Ніводнага парэзу, ні драпінкі. Але за канапай вся паліца пад заднім вакном была усеяная аскепкамі люстэрка, дробнымі, буйнымі, вострымі, і ні адзін не трапіў у людзей. Міхал, перакладзі ім. Вось так выглядае сапраўдная беларуская гасціннасць. Назад я вырашыў ехаць праз горшу па 4-палоснай аўтамагістралі, не захацеў выпрабоўваць лёс другі раз. Недзе за талачыном я пачуў брыдкі гук жалеза аб асфальт. Глушитель зляцеў са скабы і вісеў на трубе. Я спыніўся, все выйшлі і з цікавасцю назіралі за мной. Ніхто не разумеў, што адбылося. Я адкрыў багажнік і дастаў гітару. Пасля Міхал мне распавёў змест іхняга дыялога. Што ён збіраецца рабіць? Граць нам на гітары? Я паклаў інструмент у багажнік, кінуў чахол на зямлю і залез пад машыну, сарваў тую нешчасную скабу і шпульнуў яе. О, наш кіроўца знайшоў і выдаліў непатрэбную дэталь. Затым я вылез і ўзяў гітару в рукі. О, зараз у гонар удалага ремонту наш кіроўца нам нешта спяе. Я тым часам зняў басовую струну і зноў нырнуў пад машыну, каб гэтай тоўстай струной прымацаваць трубу глушителя. О, гэта лепшы аўтамабіль у свеце. Ён рамантуецца ўсім, што ёсць пад рукой. Пасля чаго мы пакацілі ў сталіцу ўжо без іскраў і скрыгату. Галандцы, судзячы па іх ажыўленай гутарцы, былі ў захапленні. На развітанне мы выкурылі яшчэ па цыгарэціне на вечаровай вуліцы Голубя. Ну, дзякуй за падарожжа, усміхнуўся Міхал. Ну, я здагадваўся, што сумна не будзе, але каб настолькі не сумна. Напэўна, жыць будзем доўга, сказаў я. Стаяў спякотны ліпень 2005-го.